Падыходзіць да завяршэння круглагадовая спартакіяда сярод працоўных калектываў. У мінулую суботу на базе сярэдняй школы нумар 1 у перадапошнім выглядзе спорту, шахматах, сустрэліся не толькі дарослыя, але і юныя аматары інтэлектуальнага спорту, якія праводзілі гульню ў рамках раённых спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па месцы жыхарства ў залік раённай спартакіяды школьнікаў. Усе падрабязнасці далей. Штогод у Шклоўскім раёне праходзяць спаборніцтвы па шахматам. Юныя аматары сустракаюцца на базе сярэдняй школы нумар 1, каб даведацца, хто ў раёне лепшы шахмаціст. Аднак у гэтым годзе арганізатары вырашылі аб'яднаць раённыя спаборніцтвы сярод дарослых і дзяцей. Мы в этом году решили провести эти соревнования, мероприятия со взрослыми. А понимаете, цель соревнований – показать взрослому населению, что у нас дети тоже играют в шахматы. Не только сидят за компьютером, но и играют в шахматы. В соревнованиях участвуют дети разных возрастов. Самое интересное, что играет третий, четвертый класс и девятый класс. У гэтым годзе тут жа было вырашана правесці спаборніцтвы па адным з відам спорту ў рамках раённай спартакіяды. Это наши соревнования по шахматам среди трудовых коллективов. Это наша круглогодичная спартакиада, которая проходит, ну, ежегодно. 11 видов спорта. Это у нас предпоследний вид — шахматы. Сегодня у нас приняло 7 команд среди организаций, можно так сказать. 21 участник. Очень хорошее соревнование. В смысле, никто друг другу не хотел уступать. Прыемна адзначыць, што сярод юных удзельнікаў многія гуляюць у шахматы далёка не першы год. Я занимаюсь шахматами больше 3 лет. Меня привел папа в шахматы. Мне нравится в шахматах стратегия и сами шахматы. Сначала папа меня выигрывал, а потом я папу. Я занимаюсь шахматами с 5 лет. Мне они нравятся, потому что учат думать. И меня привел в этот кружок мой друг. Некаторыя партыі гульні нават зацягваліся на гадзіну, а супрацьстаянне ўдзельнікаў станавілася ўсё больш напружаным. І ў выніку перамогу ў спаборніцтвах сярод юных аматараў атрымалі шахмацісты сярэдняй школы нумар 1, а сярод дарослых — каманда Шклоўскага райста.